Хвала Христу! Вітаємо щиро усіх тут на нашым мерапрыемстве, калі будзем працягваць святкаваць Божае нараджэнне праз прагляд каляднай батлейкі тэатралізаванай. Вітаю асаблівым чынам тут нашых гасцей сёння з дзіцячага прытулку на тэрыторыі нашай парафіі, таксама з іх выхавацелямі, 17 дзетак, прывітаем іх апладысментамі. Рады вас бачыць у нас тут і запрашаем да супольнага прагляду. Вітаем шчыра ўсіх дзетак, моладзь, перш за ўсё нашых акцёраў дарагіх. Тут цэлымі сем'ямі рыхтаваліся. Я не ведаю, што гэта будзе. Напэўна, будзе прыгожа і весела, таму падтрымаем іх ужо цяпер нашымі апладысментамі. Вітаем нашых сясцёр дарагіх, парафіянаў, гасцей і зычым добрага прагляду, добрай забавы, добрага настрою усім. У далёкай зямлі на ўсходзе жылі мудрацы. Чаму іх так звалі? Хутчэй за ўсё таму, што яны вывучалі шмат розных навук. Іх любімым заняткам было назіранне за зоркамі. І вось аднойчы ноччу мудрацы назіралі за небам. Раптам яны ўбачылі нешта новае. Гэта была яркая, зяючая зорка. На ўсходнім небе вельмі шмат зорак, але гэта адрознівалася ад астатніх. Не, ніколі раней яны яе не бачылі. Яна была асаблівай, не падобнай ні на адну з зорак. Падзея, якая адбылася ў небе, прывяла ўвесь вучоны свет усходу ў рух. Самы старэйшы з усіх мудрацоў па імені Балтазар разаслаў лісты
ва ўсе канцы краіны, у якіх запрашаў яшчэ 11 падобных яму мудрацоў у свой дом для абмеркавання гэтага пытання. Браты мае, я вельмі рады бачыць усіх вас у маім доме. Нячаста выпадае нагода, каб нам сабрацца разам. Значыць, кожны з нас бачыў гэту нябесную з'яву. Ці не так? Зорка, якая з'явілася, супярэчыць усім законам нябесных целаў, пра якія нам з вамі вядома. Яна нібы жывая. Гэта не паддаецца разумнаму сэнсу. Я вывучыў розныя прадказанні і прыйшоў да высновы, што адзіная згадка пра з'яўленне падобнай зоркі адносіцца да прадказання прарока Валаама. Яно абвяшчае так: «Узыходзіць зорка ад Якуба і паўстае жазло ад Ізраэля». Мне здаецца, час прыйшоў. Нарадзіўся вялікі цар, цар, пра якога казаў Валаам, прадказваючы з'яўленне зоркі. Магчыма, гэты цар заваюе ўсе народы, і яму паклоняцца ўсе плямёны. І нарадзіўся ён у горадзе ізраільскім, у габрэяў. А таму я прапаную пайсці вам разам са мною у Єрусалем, каб пакланіцца яму. Мельхіёр, твой народ шмат гадоў жыў з габрэямі. 430 гадоў яны знаходзіліся ў Егіпце. Што ты можаш расказаць нам пра іх? О, гэта вельмі мудрыя людзі. У гэтага народа ўсяго адзін Бог, якога яны шануюць. Па аповедах жыхароў нашай краіны, якія гандлююць з імі, габрэі чакаюць, што іх Бог пашле ім месію, які будзе вялікім царом. Ён вызваліць іх ад заваёўнікаў, і царства ягонае будзе на ўсёй зямлі. Калі ты, Бальтазар, вывучыў усе прадказанні і знайшоў тое, у якім гаворыцца аб з'яўленні зоркі Якуба, то гэта дакладна пра іх. Якуб быў продкам усіх габрэяў, што жылі ў Егіпце. Аднойчы Цафнат Панеах, ён жа Юзаф, сын Якуба, які быў роўны фараону, выратаваў усю нашу краіну ад голаду. Голад доўжыўся 7 гадоў, і Бог папярэдзіў Юзафа аб гэтым. Калі належыць нарадзіцца вялікаму цару, то гэта сапраўды адбудзецца ў гэтым народзе. Вельмі цікава. А што ты скажаш, Каспар? Ты самы малады з нас. Можа, твой ясны розум не бачыць у гэтай падзеі нічога грандыёзнага і вялікага? Дзякуй за ўвагу, аказаную мне, о наймудрэйшы. Знаходзячыся ў Бабілёне, я наведаваў школу, заснаваную Вальтасарам, мудрацом, і як яго яшчэ называлі сярод габрэяў, прарокам, бо ён быў адным з іх, і імя яму ад нараджэння было Данііл. У яго прадказаннях згадваецца пра Хрыста, уладара. Христос азначае «памазанец». На габрэйскай мове гучыць як «месія». Цароў у Ізраілі памазваюць на царства асаблівым алеем. Па ўсім відаць, нарадзіўся вялікі цар, Христос, месія, якога чакалі габрэі. Думаю, нам неабходна самім пераканацца, ці сапраўды гэта зорка азначае нараджэнне месіі, таго самага вялікага цара, Хрыста. Што ж, браты мае,
Значыць, збіраемся ў далёкую краіну? Няхай вочы нашы самі убачаць яго. Але мы не можам прыйсці да яго з пустымі рукамі. Што вы прапануеце прынесці ў дарунак гэтак вялікаму і магутнаму, будучаму валадару ўсіх народаў? Параіўшыся, яны прыйшлі да меркавання, што ахвяруюць золата, як каралю над каралямі, кадзіла, у знак асаблівай пашаны для Бога, і смірну, як духмяны алей. І гэтае рашэнне было зацверджанае аднагалосна. Кожны з мудрацоў паспяшаўся назад у свой горад, каб падрыхтавацца да далёкай вандроўкі. У прызначаны час 12 караванаў рушылі ў дарогу, ідучы за зоркай. Як і сказаў Балтазар, гэтая зорка была не такая, як усе. Яна нібы вяла іх, паказваючы шлях. Гэта было так незвычайна, што нават мудрацы не знаходзілі гэтаму тлумачэння. Дайшоўшы да Єрусалема, мудрацы раптам заўважылі, што зорка знікла. Увайшоўшы ў горад, яны сталі распытваць у мінакоў дарогу да царскага палаца. Дзе які нарадзіўся цар юдэйскі? Мы бачылі зорку на ўсходзе і прыйшлі пакланіцца яму. Гэтая вестка дайшла да цара Ірада, які быў кіраўніком той мясцовасці. Ён моцна ўстрывожыўся, а ўвесь Єрусалем прыйшоў у рух ад навіны, што нарадзіўся цар. Что гэта такое? Что яшчэ за цар? Я цар, і няма іншага цара. Пра што гэта гавораць на вуліцах нашага горада гэтыя іншаземцы? Цар, жыві вечна, дазволь мне сказаць слово. Ды кажы ўжо хутчэй. Гэтыя людзі, што прыйшлі ў наш цудоўны горад, вельмі шляхетныя людзі. Яны, мой цар, мудрацы з усходу, і калі прыслухацца да таго, што яны кажуць, то можна зрабіць выснову, што яны, жывучы на ўсходзе, раптам убачылі ў небе незвычайную зорку і так прайшлі такі далёкі шлях і прыйшлі да нас і жадаюць пакланіцца яму, які па іх падліках павінен быў нарадзіцца ў ізраільскім народзе. І дзе ж ён павінен быў нарадзіцца? У
у Бетлееме юдейским, бо так написано праз пророка. И ты, Бетлеем, земля Юды, ничим не меньше сирот городов Юды, бо з тебе выйди володар, який буде паслись народ мой Израиля. Паклічце мне троих з іх, але толькі таемна. Я хочу поговорить з імі. Вітаем цябе, цар Ірод, доўгіх гадоў жыцця табе. Згодзін, доўгіх гадоў мне. Я чуў, што вы прыйшлі здалёку і хочаце пакланіцца народжанаму цару, пра якога вам абвясціла зорка, якая з'явілася ў небе. Гэта так? Так, о вялікі кіраўнік. Я толькі недавно даведаўся, што павінен быў нарадзіцца ў нашым народзе новы цар. У мяне так шмат справаў і клопат аб народзе. На сябе зусім не хапае часу. Дык вось, я хачу, каб вы знайшлі яго і пакланіліся, а пасля вярнуліся і расказалі мне, дзе нарадзіўся наш цар. Я таксама хачу яму пакланіцца. Пагадзіцеся, непрыстойна мне, як цяперашняму кіраўніку і цару, не ўшанаваць цара будучыні. Дык вось, ідзіце хутчэй, хай захоўвае вас Бог Ізраілю. Мудрацы, выслухаўшы цара і выйшаўшы з палаца, вярнуліся да астатніх і пераказалі ўсе словы цара Ірада. Раптам зорка, што знікла, зноў з'явілася ў небе. Убачыўшы яе, яны ўзрадаваліся і вельмі вялікай радасцю. Гэта была тая ж зорка, якая вяла іх з усходу. І вось яна зноў ішла перад імі, ведучы іх да месца, дзе быў народжаны Христос. Нарэшце, яна спынілася над тым месцам, дзе было немаўля. Гэта быў невялікі дом у горадзе Віфлееме. Увайшоўшы, яны ўбачылі дзіцятка з Марыяю, маці яго. І упаўшы, пакланіліся яму. І, адкрыўшы скарбы свае, прынеслі яму дары: золата, кадзіла і смірну. Час быў позні, і мудрацы размясціліся сваімі караванамі на начлег. Царь народился, збавление пришло.
адначасова прачнуліся. Браты мае, мне прысніўся муж у белым адзенні і папярэдзіў не вяртацца да Ірада, бо ён задумаў злое. У прадказаннях Данііла гаворыцца аб тым, што Христос будзе выдадзены. Я б не хацеў быць здраднікам. Я не вярнуся да цара Ірада і не раскажу яму пра гэтае цудоўнае дзіця. Я цалкам згодны з нашым братам. Я таксама не вярнуся да цара Ірада. Браты мае, сам Бог сёння папярэджвае нас аб тым, каб мы не вярталіся назад той дарогай. Гэты хлопчык сапраўды той самы Месія, якога так доўга чакаў народ гэтай зямлі. Збірайцеся ў шлях, мы сыходзім адсюль. Мы убачылі Хрыста, а гісторыя расставіць усё на свае месцы. Хай будзе з гэтым малым Бог Ізраіляў. У дарогу, браты мае. Так, атрымаўшы ў сне аб'яўленне, яны адправіліся ў сваю краіну іншым шляхам, абыходзячы Єрусалім. Мудрацы радаваліся, што недарма прайшлі такі далёкі шлях, бо яны бачылі цара цароў. Хай яшчэ зусім малога, але ён сапраўды вырасце і будзе тым, хто прынёс усяму свету надзею і збаўленне. Родился нам Спаситель, Иисус с небес явился. Свету светлом он стал, надеяй нам. Радуется земля, у час родства, у час родства. Вступим хвалу, прославим Его, и Он звал царь, царь народился, это Господь. И Он звал царь, пусть неси хвалу, и Он звал царь Господу Христу, и Он звал царь. Добрая вестка нам с небес пришла. Радуется земля, у час родства, у час родства. Вступим хвалу, прославим Его, и Он звал царь, царь народился, это Рождество. И Он звал царь, пусть неси хвалу, и Он звал царь Господу Христу. И Он звал царь, вступим хвалу, прославим Его. И Он звал царь, царь народился, это Рождество. И Он звал царь, пусть неси хвалу, и Он звал царь Господу Христу. И Он звал царь. Вступим хвалу, прославим Его. И Он звал царь, царь народился, это Рождество. И Он звал царь, пусть неси хвалу, и Он звал царь Господу Христу. И Он звал царь. Молодцы, молодцы, молодцы. Давайте еще раз аплодисменты нашим актерам. Особливые аплодисменты галоўнаму режиссеру, постановщику, сестры Татьяне. Не, ну я вам скажу, что шмат розных уже батлеек, пэўна, уже не один десяток бачили, но сегодня была просто фантастика. Что просто целыми семьями
Ну, молодцы, молодцы. От мала до велика. Дякую, што увялі нас у атмасферу Божага нараджэння, што так крыху гісторыі нам таксама наблізілі не толькі Ізраіля, але таксама іншых народаў. Это вельмі важна, каб мы так больш на гэта шырэй глядзелі. Дзякуй вялікі усім, хто глядзеў, падтрымліваў нашых акцёраў. Яшчэ ж мы не заканчваем. І паколькі трываем у радасці Божага нараджэння, ну то ў нас ёсць адна добрая традыцыя, звязаны з Божым нараджэннем, якую яшчэ мы сёлета не перажылі, свята перажылі, батлейку паглядзелі. Што яшчэ у нас засталося? Хто? Святы Мікалай? А ён яшчэ жыве? Да? І падаркі раздае? Ах вы! Ну то што, але ж ён, памятаеце, што ён стары, глухі, і мабільніка не мае, вот в чым праблема, да? І трэба яго неяк нам вызваць. А як мы яго будзем вызываць? Алло? Нема телефона. Что остается? По старинке будем кричать, да? Что будем казать? Святый Миколай, приди до нас. Давайте, на раз, два, три. Так, глуховатый был. Решили. Еще раз. Нема деда? Есть? О, пришел. Витаем. Вам слово, Святой Николай. Pochwaliony Jezus Chrystus. Дорогие дети, дорогие батьки, ojciec Юрий, ваш proboszcz, i on potelefonował mnie у неба, потелефоновал и сказал, что у парафии Божьего Ciała есть добрые дети, jakie czekają встречи z Świętym Mikołajem. I поэтому я тут сегодня с вами, как вы не сомневались, что Święty Mikołaj istnieje. Да, и он istnieje, Święty Mikołaj. A gdzie on? У niebie, tak, Święty Mikołaj u niebie. A wy что-нибудь wiedajecie про Świętego Mikołaja? Podarki przynosić, da? I co jeszcze? To ja wam chcę rozkazać, że Święty Mikołaj, on żył naprzykład 3 stulecia i na początku 4 stulecia. I on, kiedy był tu na ziemi, to on był biskupem. I zawsze dopomagał tym, kto potrzebował dopomogi. Tam, gdzie trzeba było pomagać, on zawsze pomagał. I ci, kto doświadczył tej dopomogi, nawet nie wiedzieli, że to był biskup Mikołaj. I on tak pomagał, jak nikt nie wiedział, że to on robić. Da, i on pomiar, конечно, ale jest jak święty u niebie. I Święty Mikołaj, to znaczy ja, chciałby nauczyć was сегодня, że tu na ziemi trzeba być zawsze darem drugiemu człowieku. Człowiek dla człowieka zawsze powinien być darem. A co to oznacza? Że trzeba pomagać drugim. Że trzeba siabrować z drugimi. Że trzeba wyciągnąć dłoń do człowieka, jaki może i płacze, jaki potrzebuje naszej dopomogi, jaki smucić się. Boś tego uczy nas Święty Mikołaj i z tym ja сегодня przybył do was. Ale Święty Mikołaj, kiedy ja był na ziemi jeszcze,
to ja tak sama rozdawał podarunki. Podarunki rozdawał. I co, думаете, что еще я буду раздавать, так? А вы упевнены в этом? Tak. No to przed tym, jak budu rozdawać podarunki, to chciałbym was zapytać, w kościół chodzicie? Tak. Da, się chodzić w kościół, da? A malitwy wiedajecie? A kaliatki wiedajecie? No to dawajcie, zaśpiewajcie mi kaliatku jaką-niebudź. Musie razem. No co? Baczki, pomogijcie. Pomogijcie dzieciom. Zorka betlejemska nad ziemią sieje, radosnою wieścią ludziom obwieszczaje. Nie śpi, a budzi się, Chrystus Narodziwся, z nieba radość promiennicza, budzi miesiąca. nie śpi, a budzi się. Chrystus narodziwся, z nieba radość promiennicza, budzi miesiąca. Promień łaski Bożej na ziemię uwaliwся, raduje za szczęście, zbawiony narodziwся. Nie śpi, a budzi się, Chrystus narodziwся, z nieba radość promiennicza, budzi miesiąca. Nie śpi, a budzi się. Chrystus narodziwся, z nieba radość pramienica, budzi miesiąca. Спасися, привітайте дядька, я вже я очнівся. Білоруsie, братка, nie śpi, a budzi się. Chrystus narodziwся, З неба радость проміниться, буде веселиться. Не спи, а будися, Христос народився. З неба радость проміниться, буде веселиться. Cudowna, cudowna, śpiewajcie. Ale ja думаю, już to jeszcze podarunka nie będzie. Nie, jeszcze nie usio. A dawajcie my teraz pomolimy się. Da. Usie razem pomolimy się za naszych baćków, za tych, kto spriczynił się, kab my sionia otrzymali i wośkę tu Betlejku, jako ją wyczuli i baczyli, i tak samo podarunki. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdźmy ładarstwa Twoje, bądź wola Twoja, jak u niebie, tak na ziemi. Chleba naszego codziennego daj nam сегодня, i odpuści nam провины наши, jak i my odpuszczamy winowatym naszym, i nie wódź nas w pokusę, ale zbaw nas od złego. Amen. A gdzie nasze podarunki, które ja przywiózł z sobą? Конечно. Просто z nieba, podarunki prosto z nieba, dla wszystkich was. Patrzcie, сколько этого. Na pewno musimy chodzić. To ja думаю, что вы теперь будете подходить до меня, а я буду раздавать такие подарунки. Прибегли пастушки у Бетлеем, заспевали песни, что и мы пяем. Слава нам, вещинях, и спокой на земле. Слава нам, вещинях, и спокой на земле. С которой кланялись Елсею,
радосно спявають. Ангели світу діва обвящають. Христос родився, Бог об'явився, ангели славять, судно співають. Пастушки грають, рози знов вітають, у дитяті Бога знають. Христос родився, Бог об'явився, ангели славять, судно співають. Пастушки грають, рози знов вітають, у дитяті Бога знають. Сьогодні Бетлеєм дівная новина. Прачиста пана народила сина. Христос родився, Бог об'явився, ангели славять. Всіх батьків від діток. Дякую, великий, что вы не забыли про наших бойцов. І короли три з усходу прибили. Богу дитяті всі дари зложили. Христос родився, Бог об'явився, ангели славять, судно співають, пастушки шкалять,